Члены сацыяльнага грамадскага аб'яднання бацькоў «Бумеранг добра» у Дзень незалежнасці ў гарадскім парку ўжо прыцягнулі ўвагу жыхароў да праблем сям'і радзь з хворым на дзіцячы цэрэбральны параліч хлапчуком. А дабрачынную акцыю прадоўжылі сумесна з гаспадарамі аграсядзібы «Мечта дзетства» у Цівідаўцы. Прадумалі сцэнарый мерапрыемства, каб было цікава і дарослым і дзецям, а паколькі надвор'е, як па заказу, было з адназначным прагнозам без ападкаў, то і гасцей сабралася шмат. Многія прыязджалі цэлымі сем'ямі. Молодцы, что организовали такое мероприятие, периодически организовывают, потому что на самом деле у нас не часто происходит что-то или есть какие-то мероприятия, на которые можно посетить. Плюс оно благотворительное, что тоже очень важно. Вот, то есть здесь совместили много в одном, и нам все очень нравится. У аграсядзібе прафесійныя інструктары вучаць катацца для душы на конях нават тых, хто ні разу не тое, што не быў у сядле, а коня зблізку не бачыў. Некаторыя выхаванцы настолькі захапляюцца яздой, што прыязджаюць сюды круглы год. Юля Плаўская, Марына Нахамчык і Вольга Жылінская самі змайстравалі касцюмы і выступілі з рамантычным нумарам. Гэта калі работа з канём будуецца выключна на даверы. Таксама гледачы не засталіся раўнадушнымі і да гімнастычнага этюда ў выкананні вершнікаў. Сегодня проводится праздник, благотворительный праздник для детей, для мальчика Тимофея, который сам из Молодечно. Сейчас они приехали в Минск, потому что в Минске больше возможностей для реабилитации этого ребенка. Створаны ў аграсядзібе кантактны зоапарк. Многія дзеці адкрываюць тут для сябе дзіўны свет прыроды. Упершыню ў жыцці ўбачаць жывога вярблюда, покатаюцца на поні, а самыя смелыя праедуць верхам на коні. Не у всех дома даже есть животные, а у нас вот и ослята, и ослики, то есть у нас целая ослиная семья. Вот, свинка Пеппа декоративная, такая маленькая, мини-пик, тоже махает хвостиком по команде. Вот. Козочки у нас маленькие, декоративные, тоже со всеми можно пообщаться, покормить. Вот. Деткам очень нравится, все в восторге обычно. Толькі выступленнем вершнікаў свята не закончылася. Аквагрым, бяспройгрышная латарэя, выступленне аніматараў, канцэртная праграма з аўкцыёнам, фестываль фарба ў полі, дзіцячая дыскатэка, конкурс малюнкаў і на развітанне узбекскі плоў ад арганізатараў акцыі. Усё з адной мэтай – дапамагчы нашаму маленькаму земляку Тимофею радзь хутчэй справіцца з хваробай. Все, что сегодня происходит здесь, в агроусадьбе, направлено на помощь нашему маленькому Тимофею. Не зря мы назвали наше мероприятие «Верим в него», потому что мы все вместе с вами верим в то, что Тимофей сделает первые шаги. Між іншым, у планах на перспектыву Анастасіі Чарняўскай, гаспадыні аграсядзібы, праводзяць заняткі іпатэрапіі для хворых дзяцей на бясплатнай аснове. Працаваць з імі будзе прафесійны інструктар. Пра тое, што стасункі хворага чалавека з конямі заўсёды даюць станоўчы вынік, вершнікі ведаюць ва ўсім свеце. Алла Маркелова, Алексей Андраевский, МКТВ.